соборы показывать свои уставы. Ну и дозвольте трохи вам надоесці апавяданнем про тое, што я хочу вам сказать. Вось у Мінску стаіць вялізны будынак Нацыянальнай бібліятэкі. А перед будынком помнік Франциску Скарыны. Скарына 500 год тому зрабіў вялікую працу, што стараўся данесці Біблію да большай колькасці людзей. Пераклаў яе на больш зразумелую мову, дадаў свае ўступы і надрукаваў. І вот там у сваіх уступах ён пісаў, для чаго гэта ён робіць. І гэта вось надпіс, вытрымка, нават не цэлы сказ на нашай нацыянальнай бібліятэцы, дзе зроблены ўваход у выглядзе разгорнутай кнігі, на адной старонцы напісана, каб дасканалым быў чалавек. Скарына, як я разумею, вось так разумеў Біблію, што Біблію трэба вывучаць для таго, каб быць дасканалым. І я ўжо даволі у сталым узросце як-то задумаўся. Вот калі пабыў там каля бібліятэкі, прачытаў гэтыя словы, я ж Біблію-то не чытаў наогул, не то, што там вывучаць, не чытаў яе. Так мне брыдка перед Скарынай. Ну і прыехаўшы да хаты, купіў Біблію, разгарнуў і стаў чытаць. І што выйшла? Я зразумеў, што чытаць Біблію – гэта яшчэ цяжэй, чым чытаць вышэйшую матэматыку. Гэта не для чытання. Гэта трэба разбірацца, унікаць, вучыць. І спачатку я не ведала, што ж рабіць. І мне подсказала одна польская дзяўчынка, которая нават імя не ведаю, не ведаю, дзе яна жыве, што трэба рабіць для мяне. Для мяне гэты спосаб просто падышоў, які яна мне подсказала. Я быў на філателістычнай выставе у Польшчы, і гэта дзяўчынка выставіла сваю выставу з такой назвай. Расліны і кветкі у паэме Міцкевіча «Пан Тадеуш». І я там з Біблією мені нічого спочатку не зв'язувалося, але я подумав, наскільки гэта дзяўчынка цяпер ведае пана Тадеуша. Ну, напевно, може, професор, який не ведає так, як яна. Бо їй же треба було там кожну строчку вичитати, а потім знайти гэту рослину, розібратися, яка це рослина, знайти марку для гэтай рослини і зробити виставу. А потім, як це мені все осталювалося, я думаю, чому мені так не робити з Біблією? Коли я таким самым способом стану разбираться не про рослины, а про сенс, а про что там пишут в Библии, то магчыма, что и я змагу як-то не просто, вот, як я починав читати, нічого не могу не зрозуміти, не тяжко, а може мені це нечто отримається. І так я почав.